Праз імперскія акуляры вельмі проста ўбачыць штосьці смешнае ў мовах суседзяў. Расейцы часцяком успрымаюць беларускую альбо украінскія мовы як сапсаваную расейскую. Адсюль шмат фанабэрскіх жартаў яшчэ з часоў існавання Саўка. Але насправдзе, калі кропельку ведаць лінгвістычныя умовы і асаблівасці фармавання розных моваў, то расейцам будзе ўжо не так смешна. Прадэманструю на прыкладах. Вось беларуская мова фармавалася па фанетычнаму прынцыпу, у той час як расейская абрала марфалагічныя, дарэчы, як і ангельская. Але ангельская з гэтай нагоды з'яўляецца прадметам жартаў нават у англамоўных. How do you pronounce this word? Yeah, that's though. Though. Okay. So then this must be throw? No, come on, that's obviously through. Huh, through. Okay, well then this must be do? No, come on, that's like the first one. It's dough. Dough. Okay, like the... Okay, well if then that's dough, then this must be go. That's cough. Cough. What? З часу паўнавартаснага ўварвання Расіі ва ўкраіну расейцы пачалі наведваць Беларусь значна часцей. І яны смяюцца з нашых шыльдаў, дзе напісана «выхад», бо па-расейску пішуць «выход». Але прабачце, расейскі «выход» ніколі не вымаўляецца як «выход». Расейцы таксама кажуць «выхад». Ці не выглядае гэта штучна і недарэчна? Молоко, але насправдзе малако. Мы чамусьці не смяемся з расейцаў. Мабыць, таму што смяяцца з іншых моваў гэта адзнака нізкай культуры нацыі. Рай для двоечника по русскому языку. Вот смотрите, продукты, Москва. Беларуская мова фармавалася на жывой штодзённай асабістай глебе. У той час, як мова маскавітаў прайшла праз моцную прызму царкоўна-славянскай, то бок царкоўна-балгарскай мовы. Таксама на ёй адбіўся і фіна-вугорскі субстрат. Пра цюркізмы ўжо і згадваць не трэба, бо славутую гойду ведаюць усе. Дарэчы, праз фіна-вугорскі субстрат у расійскай з'явілася вось гэта «У мяне ёсць» замест «я маю». Згадзіцеся, у сказе «У мяне ёсць хата» прыналежнасць амаль не адлюстроўваецца. Хата ёсць таму, што нехта яе даў, хата ёсць ці належыць яна цябе, невядома. Але «я маю хату» адразу ж высвятляе гэтую прыналежнасць. Па-расейску немагчыма сказаць «я имею дом». Гэта адразу ж выглядае штучным. Дарэчы, я ведаю, што расейцы вельмі смяюцца і з сучаснай балгарскай мовы, калі вандроўнічаюць. Але, на маю думку, гэта нейкая недарэчнасць, бо царкоўна-славянская, якая бліжэй за ўсё да сучаснай балгарскай, моцна паўплывала і на расейскую. Таму мне адразу згадваецца такі жартоўны відарыс, дзе нейкі нязграбны сын смяецца з свайго прыгожага бацькі. Але вось расейцы не разумеюць гэтага, таму і смяюцца. Таксама расейцы запазычылі шмат словаў з французскай, так званыя галіцызмы, ці нямецкай германізмы. У той час, як беларуская ўжо мела адпаведнікі гэтым быццам бы расейскім словам, якія прыйшлі напрамкава з лацінскай. Адсюль у расейскай гэтае недарэчнае «іроваць». Вось параўняйце беларускае «шпіталяваць» з расейскім «госпіталізіроваць». Чаму так адбылося? Бо лацінская мова – гэта мова адукацыі. У Беларусі, прынамсі, з 15 стагоддзя. І раней кожны адукаваны чалавек ведаў яе. У той час, як на Расіі друкаваць кнігі па-лацінску пачалі толькі ў 18 стагоддзе. Таму тыя лацінізмы, якія ўжо мела беларуская мова, вельмі доўгім шляхам траплялі ў расейскую, не захоўваючы свайго фанетычнага аблічча. Беларус скажа «скасаваць», напрыклад, квіток у грамадзянскім транспарце. Расеец будзе казаць «касіраваць», напрыклад, у судовай зале. У беларускай слова «скасаваць» прыйшло напрамкава з лацінскай мовы «кассум редере» – зрабіць пустым, несапраўдным. У той час, як у расейскую слова «касіраваць» трапіла праз пасярэдніцтва нямецкай, якая запазычыла яго ў французскай, якая запазычыла яго ў італьянскай. І толькі ў італьянскай «кассере»
прыйшло з лацінскага першаўзору. Вось і уяўляйце сябе, колькі ў расійскай мове захавалася такіх нязграбных наростаў праз пасярэдніцтва іншых моваў. Нават у сучасных словах Расіі яны таксама захоўваюцца. Згадаю нешта накшталт дэнацыфіцыраваць или дэмілітарызіраваць. Гэта гучыць проста недарэчна, калі ты трошкі ведаеш моўны шлях гэтых словаў. Специальная военная операция по денацификации. Але чамусьці вось беларусы, дарэчы, як і украінцы, не смяюцца з гэтага. Цікава, чаму? Мабыць, таму што мы не маем гэтых імперскіх акуляраў? Мабыць, таму што моўная фанабэрыя ўласціва тым, хто не ведае, што такое культурны прыгнёт. Культурны імперыялізм, урэшце рэшт. А мабыць, проста таму, што беларусы больш адукаваныя ў моўных пытаннях. Я не ведаю дакладнага адказу, але я дакладна ведаю, што расійская мова фармавалася сваім асабістым шляхам. Няхай некаторыя з яе рысаў зараз выглядаюць як недарэчныя, штучныя, але вось такая мова. Можна было б працягваць пералічваць гэтыя недарэчнасці расійскай мовы, прыводзіць нейкія смешныя словы, напрыклад, як расійскае «как», адпаведнік беларускаму «як», якія нават расейцам падаюцца смешнымі. Дастаткова згадаць даволі мемную асобу Стасюка «как хай проста». Нават расейцы смяюцца з гэтага. Стас, как и просто. Можна было б працягваць пералічваць рэчы накшталт мілагучнасці. Адпаведна, Уладзіміру Дубоўкі гэта чаргаванне і прапарцыйнасць галосных і зычных гукаў у той ці іншай мове. І украінская падаецца значна больш мілагучнай за расейскую, бо там чаргаванне гэтых гукаў амаль 50 на 50%. І гэта вельмі прыгожая рыса мовы, але расейцы гэтага не разумеюць. Можна было б згадаць і недарэчнасць расійскіх прозвішчаў, якія маналітныя і калькаваныя на ўсім абшары Расіі. Гэта Івановы, Сідаравы і гэтак далей. Нават расейцы, калі перапісвалі прозвішчы на захопленых тэрыторыях, таксама рабілі іх больш аруснелымі, дадавая гэтыя овы. Я чуў, што адзін рускасветны ёлпень нават да мяне звяртаўся як Конанава. Я не ведаю, адкуль яны бяруць гэтае прозвішча, але мне згадвае гэта нейкія зоркавыя войны, дзе вось ёсць шмат клонаў аднолькавых, якія такія мы Сідаровы, мы Петровы. І гэта ж, мне падаецца, дзівосным. Наадварот, прозвішчы павінны быць больш разнастайнымі. Гэта цікавая рыса, якая дазваляе прасачыць шмат чаго ад сваіх каранёў да нават тапонімаў. Такіх прыкладаў багата, але вось чамусьці мы не смяемся з расейцам. Аднак, на маю думку, гэтыя прыклады добра падыходзяць дзеля абароны беларускай мовы ад вось гэтых рускасветных жартаў. Таму вось, калі ласка, карыстаемся. А моўную фанабэрыю, выкліканую адсутнасцю адукацыі і імперскасцю, пакінем расейцам. І памятайма, што беларуская мова дастаткова багатая, каб не называць пачуцця да піва і каханага чалавека адным і тым жа словам. Да пабачэння.